Я вас вітаю, мае даражэнькія гледачы. Мяне дагэтуль клічуць Джексон, а гэта ў нас BeamNG Drive на стырне. Як ты зразумеў, сёння ў нас незвычайная серыя. Сёння мы спрабуем праехаць Тогу. Вось. Спрабуем мы праехаць Тогу, і чаму я вырашыў менавіта Тогу абраць? Або у нас што? Бо у нас праз тыдзень выходзіць Forza Horizon 6. Падзеі якой, калі што, адбываюцца ў Японіі. Вось. Даўно чакалі Японію. Дарэчы, мне самому Японія таксама падабаецца. Прама, гэта, напэўна, адзіная краіна, якая прама вось... Культура якой мне падабаецца... О, бляха, прабачце, не тую. Мне падабаецца амаль што цалкам. Тыпу, гэта, лічы, і культура японская вельмі прыгожая. І аўтамабілі, і аўтамабільная культура таксама вельмі прыгожая. Вось. Гэта і японскія стравы. Японская мова, бляха, да і ўсё. Ведаеш, прама усё прыгожа насамрэч. Вось. Ну, гэта асабіста мне. Як вам, вы пішыце ў каментарах, таксама будзе цікава пачытаць. Бляха, дарэчы, калі што, я гэтую мапу хацеў неяк выкарыстаць. Яна ў мяне ўжо даўно, але я скажу шчыра, я у гэты раз не спрабаваў. Я не спрабаваў перад запісам, я нават не ведаў, што вось так у мяне добра атрымаецца адразу ж праехаць. Просто я памятаю, што тут яна не такая... Трэця, не такая вялікая гэтая мапа, таму там... Не, чакай, давай пакуль што на трэцяй. Там дзесьці ўжо хутка будзе канец. Вось. Ну, як ты ўжо заважыў, я якраз яшчэ японскую машыну абраў, праворульную, вось і канец. Пах, мы яшчэ і загінулі хутчэй за ўсё. Вось, ну давай тады паспрабуем іншую машыну ўзяць, так? Я думаю, іншую. Дык вось, як ты заважыў, у нас мы яшчэ і на ручной скрынцы перадач, таму будзе цікава. Так, на першую. Для дрыфта пакуль што рана, я скажу шчыра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, штосьці прама дрэнна. Я вырашыў хутчэй паспрабаваць, вось я і паспрабаваў хутчэй. Так, першая, другая. Ну, давай на трэцюю. Ой, не, штосьці я, бляха. Просто бачыш, першая спроба атрымалася прама, ну, вельмі лёгка. Я не чакаў, што вось я адразу ж з першага разу праеду. Чакай. Мне здаецца, ці ў мяне стырно крыху. Так, крыху адчапілася стырно. Чакай. Тэхнічныя праблемы. Вырашаем. Так, ну неяк я вырашыў тэхнічныя праблемы. Так, першая, другая, трэця. Вось, што я казаў. Да дрыфта пакуль што яшчэ рана. Ну мне здаецца, я зразумеў, чаму у мяне тут такія праблемы. Тут у нас хутчэй за ўсё поўны прывад. Ох, бляха, перабраў з газам. Вось, што я кажу, я буду шчырым, з дрыфтам у мяне на стырне ёсць яшчэ праблемы пакуль што. Бляха, ўсё роўна чамусьці. Ну, хай з ім. Я спадзяюся, што стырно у мяне не ўляціць падчас нашага праезду.
Ой, бляха, што я раблю? Вось глядзі. З першага разу атрымалось вельмі добра. А зараз штосьці прама зусім. Так, другую давай на першую нават. Вось так, давай на першыя гэтыя. Ну так, у яе прама занадта моцнае сцепленне з дарогай. Добра, добра, працягваем. Оч, курва. Не атрымалася. На Subaru будзе куды цяжэй. Як я чуў на англамоўным YouTube, некаторыя называюць Subaru Subaru. Вось. Што я яшчэ пра Forza Horizon 6 хацеў сказаць. Я памятаю, як Японію чакалі прама такі ўжо вельмі даўно. Тыпу, вось Forza Horizon 3 была... Я асабіста не гуляў, я толькі вось з пятай часткі моя была першая, у якую я самастойна гуляў. Вось, але я відэа па Forza Horizon глядзеў шмат, таму я ведаю ўсё гэта, скажам так. Вось, бляха. Злавілі. Гэта было вельмі блізка і вельмі небяспечна, бляха. Трафік тут вось прама вельмі нязручна заспаўніўся. Так, першая, другая, трэця. Ну, я навошта тут увогуле да трэцяй паскараюся, калі другая. Тут мы на другой хутчэй за ўсё можам праскочыць. Так, добра. Бляха, вось яна на поўным прывадзе, але чамусьці яе цяжэй лавіць. Прытым я браў такую ж мадыфікацыю Track Day, але ёсць нейкія праблемы. Так, добра, праходзім. Тут пакуль што на трэцяй ўсё добра праходзіцца. Гэта добра. Чацвёртая. На халеру, я чацвёртую включыў. Добра, хай з ім. Не, чакай. Так, другую давай. Ну, мы пакуль што едзем, таму працягваем. Чацвёртая. Так. На трэцяй, на другой давай. Тут нават. Вось. Тыпу, вельмі доўга чакалі Японію. Forza Horizon 3 была у горадзе. Быў... Як у горадзе яна была? Там быў вялікі горад. Чацвёрка была у Брытаніі. Таму там была мясцовасць гарадская, вось. Але ўсё ж такі гэта была не Японія. Вось ужо і канец, слухай, вось ужо і канец. І... Ой, бляха, куды я? І на тую перадачу. Вось так. Вось так, добра. Вось так. Окей, мы приехали. Гэта добра. Давай зменім машину яшчэ раз. Што я казаў? Дык вось, чакалі Японію вельмі даўно, пачынаючы з Forza Horizon 3, то бок чакалі яе ў Forza Horizon 4, у Forza Horizon 5, і вось яна нарэшце выйшла, з'явілася ў Forza Horizon
Horizon 6. Вось. А калі ты не хочаш чакаць гэтак жа, як чакалі Японію Forza Horizon, чакаць маіх новых відэа, то подписывайся на мою сторонку ВКЛ, там я публікую анонсы новых відэа, каб ты не прапусціў іх. І вось там таксама ёсць шмат розных аўтараў, таму ты можаш падпісацца на тых, хто цябе цікавіць. У любым выпадку заходзь, не пашкадуеш. Вырашыў я ўзяць маленькую машину, цывік. Вось, бляха, ну куды ж ты? Зараз тут цяпер прыйдзецца неяк гэта аб'язджаць. Усё, пагналі. Вось, гэта ў нас не трек-дэй, гэта ў нас штосьці тыпу... Штосьці тыпу стрит-тюнда, штосьці тыпу такога. Вось. Блях, ну на другой яна вельмі дрэнна едзе. Вельмі дрэнна. Дарэчы, як ты мог... Ой, блях, прабач, не тую кнопку націснуў. Так. Так вось, як ты мог ужо пабачыць, я вырашыў нейкую праблему. А менавіта якая была у апошняй серыі па BeamNG. Так, на першую давай ўсё ж таки прыйдзецца пераключацца ўсё ж таки. А менавіта была праблема з хуткасцю, то бок адчуваннем хуткасці. На паўторы было вельмі дрэнна бачна хуткасць, скажем так, яна прама, ну, не адчувалася вельмі добра. Асабіста ад трэцяй асобы. Калі там ад першай асобы яшчэ штосьці дзесьці добра адчувалася, то вось ад трэцяй асобы там усё дрэнна было. Так, гэта мы дагэтуль на другой перадачы, слухай. Вельмі длинная другая перадача. Вельмі длинная другая перадача, слухай. Вось. Я хацеў запісаць паўтор з кінематаграфічнай камеры, але забыўся і потым ужо не змог прайграць паўтор. Ён зламаўся чамусьці. Таму сёння такой памылкі не будзе, і я ўжо бачыў на паўторах, ну, якія я запісаў, бо паўторы трэба адразу ж запісваць, што гэта выглядае прама вельмі добра. Вельмі добра. Адразу ж адчуванне хуткасці больш успрымаецца, хуткасць, скажем так. Слухай, як добра мы праязджаем, мне падабаецца. Мы, дарэчы, сёння прама на ўсіх прывадах проехали. У нас был задний привод, у нас был полный привод, и зараз у нас передний привод. Вось. Да и нет, ты хлусишь, ничего я там не зачапил. Я сподіваюся, так, мне треба... Слухай, мы проехали. Мы проехали. Мы проехали, слухай. Мы прямо проехали. Добра. Ну, давай наступную апошні аўтамабіль нейкі абярэм і паспрабуем яшчэ раз. Наступная частка на наступнай машыне у мяне атрымалася занадта доўгай, і я просто не ўпэўнены, што паспею скончыць астатнія відэо ў тэрмін, калі дадаваць гэтую частку. Таму я з вами развітваюся. Спадзяюся, вы ўжо націснулі падабайку, напісалі каментар і падпісаліся на канал, калі дагэтуль гэтага не зрабілі. Ну а не ўвайшоўшую частку я публікую эксклюзіўна на сваёй старонцы ў ВКЛ. Ну а усім удачы, усім па-па.